У нас у комікаў усё мусіць быць своечасова. Увогуле, у камедыі таймінгі вельмі важныя. І я дакажу гэта ў сваім наступным жарце. Ён доўжыцца роўна 60 секунд. Можа, мне нехта дапаможа? Вось, напрыклад, вы, у байце, дапаможаце мне? Значыць, мне ад вас трэба? Слухаю. Каб вы пра сябе лічылі ад 60 до 0. Дарэчы, вам як, нармальна, не няёмка? Нормально. Просто вы быццам скамянілі. Значыць, вы лічыце пра сябе ад 60 до 0, а калі я пакажу на вас пальцам, гучна кажыце лічбу, на якой спыніліся. Усё зразумела? Дарэчы, мікрафон не проста так у вас у руках. Та ясна, ясна. Як вас на імя? Рон. Выражаце гэта к херам, ніхто не мусіць гэта чуць. Значыць так. Рон, пачынай. Недавно размаўляў за сваім бацькам. Майму бацьку ўжо да халеры гадоў. Ён нарадзіўся ў 1956? Не ведаю дакладна, колькі яму зараз. Але яму дакладна больш за... 51? Чаму ты не ўпэўнены? Ты што, запанікаваў і проста назваў рандомную лічбу? Так. Я нешта не ведаю, я... Рон, я ж цябе пытаў, ці не няёмка табе са мной размаўляць? Можа, яшчэ раз паспрабуем? Давай. Ну і гэта, каб ты не стрэсаваў. Уся моя кар'ера залежыць ад гэтага жарту. Ясненько. Неяк вось так, погнали. От 60 до 0, давай. Знаешь, я недавно размаўляў з бацькам. Яму ўжо да халеры гадоў, ён нарадзіўся 1953. Вось, я ўжо не ведаю, колькі яму дакладна гадоў, але яму больш за 48, правильно? Да усім насраць. Ён у мяне, ведаеце, такі неахайны, грубаваты мужик. Ну, аднойчы мы з ім разгаварыліся, і ён мне кажа: «Райан, а колькі дзяўчын у цябе было ў каледжы?» Я такі, ну я не ведаю, можа каля 40? Вядома, гэта была поўная лухта. Абсалютная проста. Але я не хацеў хлусіць свайму бацьку, таму я стаў лічыць усіх жанчын, з которымі я спаў за ўсё сваё жыццё. Ну і гэтая лічба была каля 27. Я што, на цябе паказваў? Два. Тю-тю-тю-тю, не, ну вы паглядзіце на яго, а? А які? Жартик трохи такі рызыкоўны. Гэта рызыкоўны жарт, бо калі лічыць хутка, можна скаціцца ў мінус. Ён мог сказаць мінус 4. Гэта капец як крыўдна, бо вы б тады сядзелі і думалі, капец, ён яшчэ і 4 цэлкамі зрабіў.